Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. І як добра так склалася, што па-першае, напярэдадні 25 сакавіка дзень волі, і у нас сустрэча з чалавекам, які можа выдатна і пра гэтую дату, і пра гэтую падзею, і запаралеліць сённяшнім днём. Вот усё гэта зрабіць. Мы сёння і папросім кандыдата гістарычных навук, палітычнага аглядальніка Евгена Красуліна. Добрый дзень, спадар Евген. Дзень добры. Ну і другая прыемная навіна, безумоўна, заўсёды радуюся, калі наш гость, наш эксперт у студыі знаходзіцца вочы ў вочы, а не вось гэтыя зумы і ўсе навамодныя штучкі. Так што вось спадар Евген таксама тут і сказаў, што будзе часцей з'яўляцца ў студыі. Таму, спадар Евген, давайте мы пачнем менавіта з 25 сакавіка, з заснавання Беларускай Народнай Рэспублікі. І давайте, можа быць, не з пафасных рэчаў, а з такіх жыццёвых. Все ж таки шмат написано, шмат прааналізавана, чаму не атрымалася, чаму не здарылася, чаму не здолелі здзейсніць сваю мару і атрымаць па выніку сапраўды сваю незалежную Беларускую Народную Рэспубліку. Але вот калі коротко опісаць, чаму, у чым прычына паразы? Ось зноўку тут у першую чаргу, но калі браць ужо акадэмічную практыку, акадэмічную метадалогію, трэба ж вызначыцца з тэрмінамі, так? Што такое параза? У першую чаргу хацелася б зразумець. Бо тое, што мы заснавалі, абвесцілі Беларускую Народную Рэспубліку, а па выніку мы яе не атрымалі. І вось глядзіце, колькі 106 год таму Янка Купала напісаў вось гэту сваю верш ці паэму «Гадавіны і памінкі» у гонар 200-годдзя абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі, незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. І зноўку з назвы бачна, што ён падкрэслівае, што гэты праект не адбыўся. 106 год таму, вось 106 год мы хаваем гэты праект. І тое, што мы працягваем паралельна адзначаць гэтую дату, паказвае, што штосьці тут не тое з нашым разуменнем правальнасці гэтага праекту. Значыць, усё ж такі гэты праект даў пэўны плён, і не проста пэўны плён, бо зноўку давайте прыгадаем, я памятаю яшчэ 1988 год у Менску на плошчы Свабоды 25 сакавіка збіралася, там некалькі дзесяткаў чалавек, добра, калі б набралося. І 2018 год, стагоддзя БНР, ось вакол опернага тэатру ў Менску, і колькі там было народу. І вось гэта паказвае, што ідэя-то яна ўсё роўна жывая, нікуды не падзелася. І больш за тое, мы зараз існуем менавіта на тым плёне, які дало абвяшчэнне вось гэта 25 сакавіка незалежнасці і самастойнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Так што у першую чаргу я б не казаў пра гэта як пра паразу. Так, высветлілася, што наш шлях да незалежнасці куды больш доўгі, пакручасты, чым хацелася б і тагачасным дзеячам, і, власна кажучы, як і нам бы хацелася. Но тое, што ён пачаўся, тое, што мы ім ідзем, і тое, што ён, безумоўна, завершыцца поспехам, вось гэта не выклікае ніякіх сумненняў. А тое, што мы ўвесь час хаваем і кажам пра нашы паразы, скажам, гэта павялічвае гэты шлях, абцяжарвае яго, прыносіць нам дадатковыя стрэсы, но тым не менш, нягледзячы на тое, што мы самі ўтвараем сабе такія перашкоды і такія цяжкасці, усё роўна мы яго да канца пройдзем, гэты шлях. Мне падабаецца ваш аптымізм, але праз колькі стагоддзяў? Вось тут зноўку пытанне, калі вы звяртаецеся да мяне як да гісторыка, я магу ў любым выпадку казаць тут хутка. Адно, два, туды-сюды, да. Тут, ведаеце, калі казаць пра прагноз, так, калі гэта адбудзецца, давайте паглядзім, якія умовы мусяць скласціся дзеля таго, каб вось гэтыя нашы спадзяванні, гэты наш шлях завяршыўся паспяхова. І мы атрымалі сваю незалежную, суверэнную Беларусь, якой кіруем ужо самі, не азіраючыся ні на каго. Якія гэта вось зноўку давайте паглядзім, чаму праект БНР
не прывёў да ўтварэння вось такой незалежнай краіны, хаця б па мадэлі балтійскіх краінаў міжваеннага часу. Літва, Латвія, Эстонія. І тут зноўку вось калі пачаць ад тых умоваў, калі ўтварылася Беларуская Народная Рэспубліка, і калі яна была абвешчана як незалежная дзяржава, якая ахоплівае тэрыторыі з пераважна беларускім насельніцтвам, мы пабачым, што гэта было ў вельмі неспрыяльны момант для тых, хто абвяшчаў гэтую рэспубліку і яе незалежнасць. Бо сітуацыя склалася ў сакавіку 18-го года, якая? Расійская імперыя ўжо не існавала Расійская Рэспубліка. Больш за тое, гэтая Расійская Рэспубліка была звергнута часовы ўрад у кастрычніку па старым стылі ў лістападзе па новым 17-го году, і ўжо кіравалі бальшавікі, то бок была савецкая Расія, савецкая Расійская Рэспубліка. І гэтая рэспубліка вела, як мы памятаем, цяжкія перамовы ў нашым берасці з немцамі наконт заключэння міру. Што бальшавікам было неабходна дзеля таго, каб вырашыць свае ўнутраныя праблемы, і у тым ліку пацвердзіць вось гэтае сваё абяцанне, што мы прыйдзем, каб даць мір людзям. І вынікам гэтага было тое, што бальшавікі трапілі ў вельмі цяжкае становішча, і, як, уласна кажучы, любы імперскі цэнтр, бальшавікі расплочваліся тым, што завецца нацыянальнай акраіны. Вось мы маем быццам бы, ёсць там гэты заходні камітэт бальшавіцкі, кантраляваны бальшавікамі. Ён кантралюе заходні край, то бок тэрыторыю Беларусі. І вось мы гэтым заходнім краем расплочваемся з немцамі за нашы ўласныя памылкі, бо мы тады не пайшлі на прыняцце ультыматуму, так, у лютым месяцы, я кажу за бальшавікоў. І немцы перайшлі ў наступ. Тое, што скончылася ганебнымі ўцёкамі савецкіх войскаў, што цяпер адзначаецца з вялікім размахам 23 лютага, цікавая таксама парадаксальная дата. І ў выніку бальшавікі былі вымушаны казаць: добра, давайте мы вам аддаем частку тэрыторыі, але тая частка, якая застанецца ў нас, гэта наша тэрыторыя расійская, вы, калі ласка, не лезьце ў нашы ўнутраныя справы, і ўсім будзе добра. І немцы гэта падпісалі, і калі дзеячы беларускага нацыянальнага руху казалі, што ўсё, мы хацім быць незалежнымі, немцы, якія ў той час акупавалі Менск, яны казалі: таварышы незалежнікі, вось у нас падпісаная дамова, мы не можам яе не выконваць, а там пункт не ўмешвацца ва ўнутраныя справы. Вось гэтая тэрыторыя, на якой мы з вами цяпер знаходзімся, вы, можа, пастаянна, мы часова, яна знаходзіцца ў расійскай юрысдыкцыі ў дачыненні, скажем так, у адпаведнасці з гэтай дамовай. Таму мы нічога не можам там зрабіць вам на карысць, прызнаць вас і таму падобнае. Усё. Цягнік сышоў, і нягледзячы на тое, што немцы ўсё ж такі перамовы вялі з беларускімі органамі нацыянальнымі, тут сапраўды склалася такая вельмі цяжкая сітуацыя. Бо не толькі савецкая Расія прэтэндуе на гэтыя землі. На гэтыя землі таксама прэтэндуе Польшча, напрыклад, якая вось выйшла і абвесціла пра сябе як пра самастойную сілу, рэсурсаў у Польшчы, канечне, куды болей, чым у беларусаў. І вось тут яшчэ адзін фактар, які дзейнічае дагэтуль, і пра які я казаў ужо неаднаразова. Вельмі істотна, каб першымі Беларусь прызналі беларусы. А паколькі ў той час была толькі частка беларусаў, якія стаялі на незалежніцкіх пазіцыях, шмат з беларусаў, у тым ліку жыхароў Менску, шукалі сабе ідэнтычнасці, апірышча, візію будучыні ў нейкіх іншых момантах. Тая ж Расія, так? Мы усе рускія людзі, мы мусім быць у Расіі, добра, там у выглядзе аўтаноміі, не ведаеце, 6 губерняў, но мусім быць з Расіяй. Палякі кажуць, якія ідэнтыфікуюць сабе як палякаў: не, гэта Польшча. Мы мусім быць гэтым самым польскай тэрыторыяй, мы мусім увайсці ў склад Рэчы Паспалітай, як гэта было спрадвеку быццам. Вось, і тут беларусам даводзіцца канкураваць з вось гэтымі даволі моцнымі
у пляне рэсурсаў, у тым ліку рэсурсаў пабудовы ідэнтычнасці суб'ектамі Россия, Польша, а плюс яшчэ ўнутры беларускага руху, ну не сказаць, што ўсё добра і еднасна, так, ўсё ж таки лепей сказаць, што няма ні еднасці, ні... Так, бульбасрадж гэта далёк не вынаходніцтва сучаснасці, і зноўку скажу, далёк не вынаходніцтва беларусаў. І таксама ёсць жа вось гэтыя супярэчнасці, ну і нават у лідуючай на той час незалежніцкай сіле гэта сацыял-дэмакратыя, грамада. І акрамя таго, акрамя грамады ёсць жа іншыя групы незалежнікаў. Тыя ж краёўцы, у склад якіх у першую чаргу ўваходзяць сярэднія буйныя прадпрымальнікі, землеўладальнікі. А тут трэцяя устаўная грамата ім як серпом па галаве, бо там абвяшчаецца нацыяналізацыя ўсіх земляў, не нацыяналізацыя, а тое, што адмяняецца прыватная маёмасць і ўсё пераходзіць у рукі тых, хто апрацоўвае гэтую зямлю. Ну, гэта фактычна як вось цяпер усю арэндную жылплошчу абвесціць уласнасцю тых, хто пражывае на гэтай жылплошчы. Усе арэндадаўцы, канешне, будуць супраць, бо ў іх адбяруць, уласна кажучы, вельмі добры кавалак існавання ў гэтым свеце. І таму вось гэтыя супярэчнасці па розных самых кірунках, они вельмі моцна абцяжарылі сітуацыю. Ну і плюс да таго, як бы мы там не думали, што з Беларусі можна зрабіць што-небудзь такое роўна аддаленае ад Еўропы, роўна аддаленае ад России, мы не зможам змяніць нашага геаграфічнага становішча. Праз Беларусь ляжаць найкрацейшыя шляхі у Еўропы, адпаведна з Еўропы ў Расію. І кантраляваць гэтыя шляхі, канешне, выгадна ўсім. І Расія, якая зноўку, яна просто гэта дзяржаваўтваральная ідэя, што тэрыторыі ўсё наша. Яна глядзіць з большым імпэтам на гэтыя тэрыторыі, як на свае, чым, скажем, тая ж Нямецчына, якой, ну, власна кажучы, зноўку і свае праблемы ў той час. І у выніку Расія вельмі матывавана на тое, каб гэтыя тэрыторыі заставаліся пры ёй, а не перадаваць яе нейкаму там, нават можа ідэалагічна блізкаму сацыял-дэмакратычнаму леваму ўраду, но ўсё роўна не рускаму. Вось тут якраз клясавая салідарнасць, яна вельмі моцна прайграе гэтым імперскім уласцівым і бальшавікам замашкам. Так што для Беларусі склалася вельмі складаная сітуацыя, ну, фактычна, там не было добрых шляхоў выйсця. О, возьмемся за зброю, тут же ўсё. Ну што, взяли слуцкі збройны чын. Ага, вынік. Ну, супраць лома, ну, как бы... О, вось, потым мы будзем казаць, ну, дык супраць лома, канечне, калі ўжо людзі палягуць, там ўсё будзе вынішчана. То бок, вось, зноўку для нас праверка. Мы выкарысталі розныя сродкі, у тым ліку і збройны чын. І пры гэтым гэта не спрацавала, бо абставіны былі супраць нас. Памятаеце, з чаго мы пачалі? Гэта доўгі маналог, якія умовы мусяць скласціся, каб мы ўсё ж такі дайшлі да фінішу у нашым працэсе пабудовы незалежнай дзяржавы. Вось такім чынам трэба, першае, каб беларусы прызналі сабе еднасцю і прызналі сабе Беларусі. Ёсць, канешне, ідэалагічныя там адрозненні, ёсць у нас левыя, ёсць у нас правыя, ёсць у нас цэнтр. Ну, усе спрэчкі, яны добра там спрачаецеся ў інтэрнетах, у фейсбучыках, там, срэдцах, дзе яшчэ. Але рэальна пытанне, хто будзе ажыццяўляць будучыню Беларусі, вырашаецца на выбарах. Вось гэта мусіць быць кансэнсус агульны. Не ўзброенымі там часткамі, не нейкай паддывановай барацьбой, не лужонымі глоткамі, а менавіта на выбарах прадстаўляем кандыдата праграму, грамадства абірае паміж наборак кандыдатаў і праграмаў, што больш пасуе гэтаму грамадству. Ну і пры гэтым там эксперты-аналітыкі дапамагаюць зарыентавацца, даюць плюсы-мінусы кожнай гэтай праграме і кандыдату. Вось гэта ў першую чаргу, каб беларусы прызналі, што яны беларусы. Там не частка Расіі, не частка Польшы, не частка цудоўнай Літвы. Не, яны беларусы, і сваю будучыню яны будуць звязваць менавіта з Беларусі.
А далей каб складываліся спрыяльныя міжнародныя умовы. Бо калі Расія будзе ў сіле і будзе здольнай задушыць любы рух, вось зноўку вяртаемся до 2020 году. Вось гэтая цудоўная тэорыя, правераная практыкай. Выходзяць 3,5% на пратэсты, значыць, перамены непазбежныя. У нас выйшла значна болей, і пры гэтым пераменаў не адбылося. Чаму? Таму што мы процістаялі не рэсурсу рэжыма Лукашэнкі, мы процістаялі рэсурсу Расіі. Вось акурат такі я да гэтага і хацеў зараз перайсці, то есть запаралеліць, таму што 2020 год 2020 гэта ў прынцыпе быў працяг вось гэтай барацьбы за беларускую раз, народную два, ну рэспубліку, ладно, да мы в прынцыпе і рэспубліку не атрымалі-то на дадзены момант, калі глядзець нейкі аўтарытарны рэжым, то бок працяг барацьбы, і мы зноўку апынуліся. Ну, вам не ўжо глядзіць на мяне коса. Не, чаму? Вельмі добра. Вось зноўку гэты шлях у 106 год, усё 108, усё ж такі ён зноўку дае плён. Колькі выходзіла ў 18 годзе ў падтрымку Беларускай Народнай Рэспублікі, колькі выйшла ў 2018 годзе ў падтрымку незалежнай Беларусі, і колькі выйшла ў 2020 годзе ў падтрымку незалежнай дэмакратычнай Беларусі. Усё ж таки, я б казаў, прагрэс гіганцкі. Так што мы ідзем, мы не спыніліся там. Мы не засталіся на тых хаўтурах, пра якія казаў Янка Купала ў 2020 годзе. Не, мы пайшлі далей. Мы пайшлі далей і прыйшлі да таго, што цяпер беларусы, нарэшце, што дае спадзяванне ў першую чаргу, што беларусы нарэшце набліжаюцца вось да гэтай думкі, што так мы беларусы, мы мусім жыць у Беларусі. Спадар Евген, усё ж такі, як бы это как бы не гучала крыўдна, але памятаеце, што гавораць пра Ціхановскую і пра галасаванне? Да прыкладу, ну шмат хто кажа, што я галасаваў не за Ціхановскую, я галасаваў, аддаў ёй свой голас, але я галасаваў не за яе, а супраць Лукашэнкі. І таму, калі мы кажам зараз пра выйсце ў 2020 годзе, мы кажам не пра тое, што мы тут хочам незалежную, суверэнную, дэмакратычную Беларусь, а людзі ў пераважнай большасці, і тыя, хто казаў, што я за Пуціна, за Расію, і тыя, хто казаў, што я за сваю Беларусь, але там за рускі язык і ўсё астатняе, яны выйшлі супраць Лукашэнкі, а не столькі як за суверэнную, незалежную, дэмакратычную Беларусь. Ну, калі казаць агулам у масе. То есть не было такога агульнага, мы вот за вот это вот. Тое, пра што мы в прынцыпе марым, но этого ж не было. Якое цудоўнае пытанне. Цудоўна, што вы яго задалі, бо я думаў, як гэта укруціць у нашу размову. Но вы самі закранули гэтую тэму. Значыць, колькі было кандыдатаў у 2020 годзе? Акрамя Ціхановскай, Лукашэнкі? Ну, добра, не пералічвайце, не прыгадаем, так усіх, ўсё роўна саб'емся там. Чаму прагаласавалі менавіта за Ціхановскую? А не там за Чэрачня, хто там яшчэ быў, Дмітрыеў. Чаму не за іх? Чаму у іх там штосьці болтаецца ў зоне статыстычнай пагрэшнасці? Чаму? Гэта ж таксама супраць Лукашэнкі. Вось гэтае галасаванне. Яны тады ўсе казалі, што яны ў апазіцыі да Лукашэнкі. Ніхто не казаў, што мы ідзем, так, хто там гэта, Гайдукевіч малодшы казаў, так, вось я іду, каб падтрымаць Лукашэнку на прэзідэнцкія выбары. Вось ніхто так не казаў. Тым не менш, людзі чамусьці падтрымалі Ціхановскую. То бок, тут ужо лукаўства, так ёсць, што галасавалі не за Ціхановскую, а супраць. Можа, галасавалі не за асобу Ціхановскай, но галасавалі за яе пасланне. Я іду, каб арганізаваць свабодныя справядлівыя выбары. Вось зноўку я гэта яшчэ падчас нават перад агітацыйнай кампаніяй абкотываў на беларусах з розных групаў насельніцтва, і ўсе ўспрымалі гэта вельмі пазітыўна, пры тым, што калі я запытаў, будзеце за Ціхановскую галасаваць, яна кажа, хто гэта такая? Я кажу, а калі яна скажа, што ідзе, каб арганізаваць свабодныя справядлівыя выбары, дык, слухайце, людзі з вёсак, якіх ужо нашы сацыёлагі даўно спісалі з рахунку, і там Манаеў увесь час піша механічна, гэта група падтрымкі Лукашэнкі. Яны ўсе кажуць, канечне, так, мы за выбары. Вось калі яна гэта скажа, мы пойдзем яе падтрымліваць. І далей, то бок, гэта была падтрымка Ціхановскай і яе паслання.
свабодных справядлівых выбараў. Вось чаго хацелі беларусы ў 2020 годзе і хочуць цяпер таксама, а не вось гэтага вось усяго там у тым ліку, каб вінтоўка штосьці ім там нарадзіла. І далей другое пытанне наконт нацыянальнай ідэі. Так, вось па даследаваннях і па публікацыях аналітыкаў, па сацыялогіі, па адчуваннях, там, не ведаю, характары, шмат хто у тым ліку ў штабе, наколькі я ведаю, выступалі супраць такіх, ну, скажем, нацыянальна арыентаваных лозунгаў, сімволікі. Памятаеце гэтыя белыя бранзалеткі? Да, я памятаю, што на пачатку яны былі і супраць бел-чырвона-белых сцягоў на мітынгах сваіх. Бо зноўку, яны ж не са зла гэта ўсё рабілі. Яны былі ўпэўнены, што беларускае грамадства менавіта такое. Яно не выберэ. Вось як вы казалі, так, у цудоўным пытанні, якое толькі што задалі мне, што не было там нічога нацыянальнага ў гэтых пратэстах 2020 года, там былі тыя, хто за Пуціна. Былі. Яны заўжды існавалі, хто быў за Пуціна, за Расею, ну, супраць Лукашэнкі. Я ішоў у Маскве, калі удзельнічаў у пікетах побач з беларускай амбасадай, там прыходзілі дзіўныя людзі, казалі: о, я супраць Лукашэнкі, ну, за Расею. Вось. А тут людзі, нягледзячы на тое, што ім давалі вось гэтую нейтральную, ну, вельмі умоўна нейтральную сімволіку, ўсё ж такі белыя стужачкі, яны асацыююцца з расейскім рухам. Пачынаючы з балотнай плошчы, з пратэстаў. Вось, калі я гэта пабачыў, так... Да, то есть, Навальшчыну прыцягнулі ў Беларусі. Вось. Бо, зноўку, вось гэтая вера, што Расія – гэта пуп зямлі, усё роўна сядзіць у беларусах. У нас ёсць цяпер якраз добрыя умовы пераадолець гэта ўяўленне, што Расія пуп зямлі. Хоць зноўку ад яе шмат што залежыць у нашай будучыні. І далей беларусы пачалі выходзіць на мітынгі з бел-чырвона-белымі сцягамі. Я ж быў у шоку. Мы ж памятаем, як до 2020 году, якое было стаўленне да нацыянальнай сімволікі, яна забаранялася, і далёка не ў 2020 годзе пачаліся рэпрэсіі супраць яе. А тут людзі, вось, я не ведаю, як у кніжках пра партызанаў-падпольшчыкаў часоў Другой сусветнай вайны, яны ўсе захавалі гэтую сімволіку нацыянальную. Хто не захаваў, той зрабіў яе сам. Без загадаў, там, без зваротаў, без праграмаў, там, выходзьце пад нацыянальнымі сцягамі. Не, людзі выйшлі пад нацыянальнымі сцягамі, і яны паўплывалі на штаб у тым пляне, што ён сам прыняў гэтую сімволіку. І такім чынам, вось, беларусы паказалі ў 2020 годзе свой выбар. Гэта зноўку прывітанкі тым, хто кажа, што выбара не было. Все, ну не было ж выбора. Добра, вы мне тады патлумачце. Добра, выбор-то быў, беларусы паказалі, а Статкевіча чыталі? Згодныя з ім вот у прычынах паразы? Там, ведаеце, так шмат літар, што за імі даволі цяжка знайсці канкрэтыку нейкую. Ну, ўжо за гэтымі шмат літарамі Ірыну Халіп знайшлі нават. Вось не магу казаць. Я запытаў у людзей, якія блізкія да сям'і гаспадара Мікалая, і яны кажуць, што сам піша. Я паглядзеў ягоныя публікацыі до 2020 году на гэтых люстэрках сайту. Ну, канешне, там нябёсы і зямля. Тое, што пісалася до 20-го і што пішецца цяпер. Ну, гэтае пытанне, тут я даследаванняў адмысловых не праводзіў, вось, стылістычных, так што, ну, будзем сыходзіць з таго, што Мікола Статкевіч не выступае з абвяржэннямі, ягоная жонка не выступае з абвяржэннямі, будзем лічыць, што нават калі не ён пісаў, ён згодзін з тым, што там напісана. Ну, вось, канешне, за гэтай шматлітарнасцю праглядае адно, што тыя лідары дэмакратычных сілаў, якія былі ў 20-м, якія цяпер ёсць, яны паводзяць сабе неадэкватна, яны прывялі да паразы, і, адпаведна, вось мы апынуліся ў гэтай сітуацыі. Я спрабаваў знайсці там нейкія, ну, не ведаю, падказкі, як трэба было рабіць. Там не, там толькі аповед пра тое, як была вось гэтая схема дэпутатаў, як там іх, ці кандыдатаў незалежнасці, падаецца, не памятаю дакладна. Вось, ну,
ну магчыма была. Зноўку усе гэтыя кандыдаты мусілі зняцца, як тое было ў 19 годзе падчас парламенцкіх выбараў, калі якраз Статкевіч ён арганізаваў вось гэта, ну не скажу пратэснае галасаванне, но тое, што ў 2012 годзе праводзіла аб'яднаная грамадзянская партыя пад сцягам і лозунгам актыўны байкот. У 2012 годзе тады яшчэ існаваў наратыў, што за апазіцыю не галасуюць. І трэба было грамадству шырока паказаць, што за апазіцыю галасавалі б, толькі вось няма свабодных справядлівых выбараў, на якіх маглі б падтрымаць апазіцыю. І вось была праведзена ў 2012 годзе кампанія актыўнага байкоту, калі зарэгістраваліся кандыдатамі, выкарысталі магчымасці агітацыйнай кампаніі, а пад канец зняліся, каб зноўку акцэнтаваць вось на гэтай праблеме адсутнасці ў краіны выбараў. Пасля гэтага, дарэчы, наратыў зняўся, што вечныя прайгравальнікі, апазіцыя. Но з'явіліся новыя наратывы, там зноўку і грантасос, і нічога не робяць. Ну, карацей, мы ўсё гэта чытаем цяпер. Вось. І Статкевіч гэта ўсё паўтарыў у 19 годзе. Плён, ну, зноўку, ну, цяжка казаць, ці быў ён, но відавочна, што падзеі 20-го году яны выспявалі па іншых лініях. Не па гэтых пратэсных галасаваннях, а па лініі выспявання беларускага грамадства па-за межы таго, што прапануе рэжым. Рэжым прапануе што? Рэжым прапануе, уласна кажучы, мінулае, ён прапануе Савецкі Саюз і сістэму савецкую, калі Беларусь там недзе на перыферыі, вось, а цэнтр зноўку ў Маскве, і можа ў цэнтры сядзіць сам Александр Григорьевич, мара цудоўная ў чалавека, якая супярэчыць зноўку мары беларусаў, якія хочуць незалежнасці і самастойнасці. І вось грамадства гэта прадэманстравала ў 20 годзе. Рэжым сам падрыхтаваў сваёй кампаніі супраць апазіцыі вось гэтых кандыдатаў, Бабарыка, Ціхановскі. Тады ж казалі, што ну што вы на гэтых апазіцыянераў, там нікога няма. Вось, мусіць быць чалавек, які ўжо прадэманстраваў поспех, які мае досвед адміністрацыйнай працы, вось Бабарыка. Калі ласка, рэжым сам утварыў вобраз свайго апанента, а потым ён яшчэ і утварыў адзінага сваімі ўласнымі ручонкамі, калі кінуў за краты і Ціхановскага, і Бабарыку, а пакінуў Ціхановскую, якая зрабілася тым адзіным, за якога і пайшло беларускае грамадства. І за ім, і за ягонай ідэі, што вось мы пераможам, мы вызвалім людзей з вязніцаў, і тады вы здолееце прагаласаваць за таго, хто вам больш даспадобы. І вось гэта, канешне, быў ідэальны варыянт, ідэальная мадэль, но зноўку ўмешальніцтва Расіі і расійскага рэсурсу, у тым ліку сілавога, які не дапусціў да расколу элітаў. Вось яшчэ адзін момантик, які неабходны нам для рэалізацыі нашага пляну даўняга пабудовы незалежнай Беларусі, гэта раскол элітаў. Гэта вось тое, што адбываецца, калі пэўны адсотак людзей выходзіць на вуліцы з пратэстамі. І гэта ж там не трэба захопліваць дзяржаўныя будынкі. Наадварот, калі захапіў, в 93 годзе захапілі Белы дом у Маскве, ну і вынік адрубілі ўсё, і гэтыя несчасныя людзі там сидзелі, пакуль іх танкамі не зараўнялі. І выхад людзей на вуліцу ён прыводзіць да хваляванняў і сумненняў у першую чаргу ў элітах, што так, супраць нас значная колькасць насельніцтва, бо незадаволеныя не толькі гэтыя 3,5%, незадаволеная значна большая колькасць. Не ўсе маюць адвагу выйсці і рашучасць выйсці. І вось тады гэтыя эліты пачынаюць думаць, што ну, давайте, можа, гэта вось мы зараз закатаем у асфальт грамадства, а далей-то што будзе? Хто нас карміць будзе? Так што, можа, лепш падтрымаць вось гэтае самае грамадства супраць вось гэтай кучкі людзей. Вось сёння яны, там магучы рэжым, незломны, вось, а калі заўтра мы супраць яго пагарнем і за нашымі спінамі будзе увесь народ, то яны зробяцца з гэтай страшэннай арганізацыі усемагутнай проста кучкай неудачнікаў нейкіх. І вось так, напрыклад, адбылося на Філіпінах, дзе мірныя пратэсты правялі да падзення дыктатуры Маркаса. Просто частка вайскоўцаў, калі ім загадалі страляць у людзей, яны казалі, а мы не будзем. І ўсё.
А супраць іх і кінулі іншых вайскоўцаў, а тыя вайскоўцы казалі: воеваць са сваімі, штосьці вы не тое кажаце. І плюс міжнародная падтрымка. Дыктатура Маркаса мела падтрымку з боку Злучаных Штатаў Амерыкі, а тут Злучаныя Штаты Амерыкі паглядзелі, казалі: так, штосьці выступаць супраць філіппінскага народу, да у нас імпэту няма. Так што давай сядай у летак, можаш к нам прылетаць, дзеля Аллаху. Но толькі валі адтуль, не будзем мы табе падтрымліваць. Вось гэта тая сітуацыя, у якой у Беларусі можа ўсё памяняцца, і мы нарэшце дасягнем нашай мэты. Калі будзе прызнанне з боку ўсяго грамадства, калі будзе раскол элітаў, яны адчуюць, што няма больш рэсурсу залатога запасу у пана атамана, і калі гэты рэсурс сапраўды знікне праз знікненне вонкавай падтрымкі рэжыму. І вось тут мы пераможам. Ну, это изноў, як это написал той же самый Штаткевич, такое, у позиции ждунов застаемся, да? Можна назваць гэта пазіцыі ждуноў, можна назваць гэта актыўнай пазіцыі падрыхтоўкі пераменаў. Чым, напрыклад, займаецца Ціханаўская? Пасочым за яе перамяшчэннямі па Еўропе. Вось, дарэчы, вельмі цікава, калі ў 20-м годзе яшчэ не было вось гэтай выразнай арыентацыі. Ну, так, быў гэты лёзунг, памятаеце, Беларусь Еўропу, Лукашенко ў дупу, но не было ўсё ж такі выразнага разумення, з кім мы, з кім Беларусь. Вось 20-й, 22-й і асабліва пачынаючы з канца 24-го году дэмакратычная Беларусь усё больш выразна і выразна робіцца часткай менавіта еўрапейскага аркестру. І Ціханаўская, як прадстаўніца дэмакратычных сілаў Беларусі, вельмі добра ўпісваецца ў гэты аркестр. Альтэрнатыва якія? Альтэрнатыва, ну, мы можам паспрабаваць пабудаваць Фінляндію, ці што там яшчэ, Аўстрыю нам падсоўваюць, асабліва мне падабаецца, калі Уругвай прыплетаюць. Но калі мы паглядзім зноўку на палажэнне Беларусі, што 108 год таму, што цяпер мы пабачым, што не дадуць нам быць нейкай там Фінляндыяй. Пра гэта, уласна кажучы, расейцы кажуць. Дугін не так даўно выказаўся, што ўсё наша. Ён зноўку, памятаеце, адрасаваў гэта Паўднёваму Каўказу, Цэнтральнай Азіі, што нікуды вы не падзенецеся, вы будзеце нашымі. Но Беларусь он не прагадаў, таму што мы і так, з іхняга пункту гледжання, іхняя. Так што гэта ніхто не дазволіць зрабіць. Якая яшчэ альтэрнатыва? За зброю ўзяцца. Ну, праходзілі ў 1920-м, не дапамагло. Цяпер, калі мы супаставім нашы рэсурсы з тым, што нам процістаіць, вось я не эксперт по вайсковай справе, але магу казаць адназначна не. У нас не атрымаецца. Тым больш, што мы не будзем атрымліваць міжнароднай дапамогі адназначна. Ну, не да нас проста будзе. Гэтай міжнароднай супольнасці є свае праблемы, як у Нямецчыны ў 1918-м, каб нас падтрымліваць. Так што нам застаецца так, нам застаецца чакаць, калі складуцца вось гэтыя умовы, і калі яны складуцца, мы мусім быць падрыхтаванымі да гэтага. Не так, як у 18-м годзе, а ўжо быць суб'ектам у вачах заходняга грамадства і ўвогуле міжнароднай супольнасці. Гэта зноўку, дзякуй Богу, тое, што робяць цяпер дэмакратычныя сілы, і ў першую чаргу Ціханаўская, якая ездзіць па форумах, па палітыках і даводзіць вось гэтую ідэю. Беларусь не Расія. Хто сумняецца, што гэта робіцца, можете зайсці там на старонку ў Фейсбуку, на сайт, пачытаць. Там ёсць усё гэта. І вось цяпер зноўку Еўропа пачынае набліжацца да таго, што так, Беларусь гэта Еўропа, а не Расія. Гэта нам ужо гіганцкі плюс. Калі ў нас узнікне вакно магчымасцяў, мы можам гэтым ужо карыстацца, вось гэтым еўрапейскім рэсурсам, і проціпастаўляць яго рэсурсу расійскаму. Так што гэта трэба пачакаць, гэтага моманту. І бачым, колькі фактараў уздзейнічае. Ну, хто мог падумаць, што Трамп атакуе Іран, і што атакуе, вось, як практычна Кіеў за 3 дні. Канешне, яшчэ не той варыянт, у якім Расія загразла, но тым не менш, як Трамп будзе выходзіць з гэтага канфлікту з Іранам,
прадказаць вельмі цяжка. Вось тут зноўку можа спадар Мікола і хто-небудзь яшчэ там з ягоных калегаў ведае гэтае выйсце, як Лукашенко так казаў Коўлу, што я магу параіць вам як выйсце з гэта капкану блізкаўсходняга. Вось яны таксама могуць параіць, не раяць. Ось і такім чынам у нас цяпер такая пазіцыя, якую мы можам актыўна выкарыстоўваць, гэта чакаць магчымасцяў. Чакаць можа у ідэале развальваецца расійскі фронт ва ўкраіне уваслед за расійскай эканомікай, уваслед за расійскай палітычнай сістэмай. Ну там у нас, конечно, будзе задача хутенька капаць роў паміж Оршай і Смаленскам, закупаць кракадзілаў у нашых сяброўскіх афрыканскіх краінах і запускаць іх туды. Вось, каб толькі нішто адтуль не пролезла з таго боку. Спадар Евген, цытатка просто мне цікавая такая у с этого тэкста Статкевіча, ну прынамсі пад імём Статкевіча, пішуць так зараз як выскочыла. Карацей кажучы, як трапна некалі адзін аналітык вельмі трапна заўважыў, што беларуская апазіцыя за рэдкім выключэннем змагаецца не за ўладу, а за месца ў чарзе за ўладай, з наіўным спадзяваннем, што калі рэжым нейкім чынам знікне, то ўладу атрымаюць тыя, хто стаіць першым у той чарзе. Ну і там далей па тэксце ідзе, што атрымалася, што вось і гэта вот тыя вот ждуны, якія ў чарзе па ўладу сядзяць там, стаяць, нечага чакаюць, і некаторыя ждуны выбралі больш асцярожную стратэгію, голасна заявілі пра сваю пазіцыю і мужна кінуліся на ўцёкі, каб за мяжой працягваць змаганне за месца ў чарзе. Ну вось, маўляў, за мяжой вось гэтыя вось ждуны у месцы па чарзе за ўладай стаяць. Я так за паралелю. Калі вось па логіцы гэтага тэкста, то атрымліваецца, ну такія, прынамсі, самыя першыя ждуны гэта Рада БНР, якія вот уже 108 гадоў нечага там ждуць, як кажуць, чакаюць. Ну і далей працягваць, хто там будзе там паваенная эміграцыя, потым Зянон Станіславович на завяршэнне. Ну вось так мы чакаем, так калі будзе вось гэтая магчымасць гэтым скарыстацца, но зноўку чакаем актыўна. Я вось таксама гэту цытату памятаю, яе любяць цытаваць некаторы кантынгент у сацыяльных сецівах беларускіх. Но тут я не зусім зразумеў, вось чаго бракуе гэтым допісам, гэта канкрэтыкі, а што трэба было рабіць і што трэба цяпер рабіць. Добра не сядзець у замежжы і не чакаць, а што? Вяртацца ў Беларусь? Як што? Прымусіць офіс, кабінет, каардынацыйную раду... Не, спачатку там, як это было написано, стварыць, заснаваць, арганізаваць вялікі форум і самараспусціцца. А вот мы прыйдзем на арганізаваны вами форум і там ужо вырашым, што і як далей рабіць. Ну, вось, можа, тады не трэба гэтую пракладку ў выглядзе форуму, а адразу перадаць бразды. Так, як у верасні 2020 году прыбеглі шмат народу, свет аддай паруліць, усё ты там усё арганізаваў, а цяпер мы, дасведчаныя, разумныя людзі, будзем гэтым усім кіраваць. Чамусьці да гэтага у людзей была поўная магчымасць гэтым кіраваць. І удзельнічаць у гэтым усім, уласна кажучы, і цяпер-то ёсць магчымасці самыя розныя. Вось пішуць, што там офіс не дае людзям абшацца з замежнымі палітыкамі. Ну, у вас жа бываў, па меншай меры, Валер Кавалеўскі, які казаў, што гэта ж мы тарцілачка хадзілі па ўсіх гэтых кабінетах, усё гэта арганізоўвалі. Значыць, ёсць. Значыць, штосьці ў прамовах гэтых не тое. І зноўку далей, ну, добра, ну, ёсць жа у вас магчымасці цяпер. Вось у Беларусі ёсць людзі, сам Мікола ў Беларусі. Ну, так дзейнічаць, ці хаця б казаць, як дзейнічаць. Прапановы. І зноўку аналітыкі, палітычныя аглядальнікі будуць аналізаваць, глядзець, казаць, спрацуе гэта ці не спрацуе. Калі спрацуе, чаму, калі не спрацуе, таксама чаму. Ну, патрэбна хоць нешта ведаць канкрэтнае, а не проста, што вы там, усе, хто чакае, не дачакаецца. А хто дачакаецца? Вось хто? Той, хто нарадзіўся ў красавіку, дачакаецца. Аматары хакею дачакаюцца. Хто дачакаецца?
Вось каб хоць крыху было сказано, хоць штосьці для аналізу гэтай інфармацыі было, мы зразумелі ўсё, тыя, хто там дзейнічаў у 20-м і пасля, яны кепскія. Чаму кепскія? Ну, так, не прывялі нас да перамогі. Мы не вярнуліся ў Беларусь. Няма свабоднай, незалежнай, дэмакратычнай Беларусі. Ну, што рабіць, каб гэта адбылося, там адказу няма. Толькі самараспусціцца дэмакратычным сілам. І вось тут зноўку мы бачым, што будзе, калі самараспусцяцца. А хацеце вы ў 1925 год? Рада БНР самараспусцілася. Што было далей? Шмат перамогі здабылі праз гэты самараспуск? Не. Вось, калі ласка, вучыцеся праводзіць паралеля. Ну, хаця тут на гэта таксама скажуць, што як а што нам да Ірану ці Казахстану, гэта настолькі далёкія іншыя краіны, што і тут можна сказаць, а што нам да гэтага 1925 году, гэта настолькі далёка ад нас у часе, мы хацім, што цяпер ведаць. Ну, дык калі хаціце цяпер ведаць, дык кажыце, што вы хаціце. Маўчаць. Глядзіце на 25 год. Вы што, як гісторык, не ведаеце, што гісторыя вучыць найперш таму, што гісторыя нічаму не вучыць. Таму што не вучацца. Яна-то вучыць, не вучацца. А вось каб вучыліся, плён быў бы лепшы. Але в любым выпадку вучыцеся не забываць значныя падзеі, значныя дасягненні, не забываць мары наши, пра што мы марым. А мы марым пра беларускую народную незалежную рэспубліку, 108 угодкі якой ужо святкуюцца па ўсім свеце. 25 сакавіка заўтра, але ўжо пачалі святкаваць, будзе працягвацца святкаванне і надалей 40 краінаў, больш за 100 гарадоў. Я запрашаю ўсіх, хто побач з Лонданам альбо Эдинбургам на святкаванні 28 у Лондоне, 29 у Эдинбурзе. Разам адсвяткуем. Ну і вы далучайцеся, дзе б вы не знаходзіліся. Дзякуй вялікі, спадар Еўген. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.